Частка 3. Раздзел 1. Гэта было вельмі дарэчы, што Казаченка аказаўся ў сельсавеце і цяпер ківаўся разам з Башлыковым у вазку. Праўда, тое, што Залешнікаў Башлыкоў выправіўся ў Глінішчы, і надта цікаўных не павінна было, пэўна, дзівіць. Глінішчы як-ніяк проста на дарозе ў Юравічы, ды да таго ж і адна з найбольшых у сельсавеце вёсак. Натуральна, здаецца, павінна выглядаць тое, што сакратар райкома захацеў наведацца сюды. Всё ж тое, што Казаченка ківаўся побач, было не лішнім. Яно як бы паказвала кожнаму, каго магло зацікавіць сакратарова паездка, дзелавы характар яго наведання ў Глінішчы. Пра гэта гаварыла і тое, што, заехаўшы ў Глінішчы, Башлыкоў адразу падаўся на калгасныя двары, прайшоўся, клопатна высвятляў, як ідзе калгас, можна было бачыць, што ён давольны, той помны сход быў усё ж не марны. Частка людзей вярнулася ў калгас, і гаспадарка жыла, калгас патрохі як бы выкіроўваў на лад. Адсюль Башлыкоў заехаў яшчэ ў хату Казачэнкі, ад Казачэнкі неўзабаве ён вярнуўся назад на Коварад і збочыў да шляху на Юравічы, на звыклую дарогу. Яшчэ і тут, пакуль не даехаў да краю сяла, Башлыкоў вагаўся, ехаць, не ехаць у школу. Вагаўся, можа, нават больш, чым раней, бо трэба было рашаць. А рашаць было цяжка. Чамусьці думалася цяжка, і ў думках не было пэўнасці. У думкі ўпарта лезла тое, што пабачыў, перажыў за паездку, хвалявала, вярэдзіла яго. Але пэўнасці не было не толькі з гэтай прычыны, а і таму, што тое, што так карцела, не бачылася, як і раней яму, неабходным і годным яго становішча. Разуменне свайго становішча і той адказнасці, якая вынікала з гэтага, рашуча пярэчыла яго незвычайнаму, дзіўнаму імкненню. Але імкненне гэта, як і раней, не хацела саступаць, і не толькі не хацела саступаць, а час ад часу нават брала нібы мацней. Таму ў яго развагі ішла зноў думка, што заехаць у школу, можа быць, варта, хоць бы дзеля таго, каб не тлуміць сабе лішні галаву. Вызваліцца такім чынам ад непатрэбшчыны, каб потым жыць толькі дзеля справы. Ён цяпер проста такі быў перакананы, што імкненне яго да куранёўскай прыгажуні всяго толькі непатрэбная прымха, якую не цяжка будзе адагнаць. Вядома, лепш за ўсё, паглядзеўшы спакойнымі вачыма, пераканаўшыся, што тое ўсё, што ён прыдумаў, дурное, паглядзець, пераканаецца, і канец. Было зноў і такое меркаванне. Канешне, спецыяльна дзеля такога ён не паехаў бы, не стаў бы неашчадна траціць дарагі час. А тут жа школа, можна сказаць, проста пры дарозе. Варта толькі збочыць, запыніцца на нейкія хвіліны. Не было ў ім яснасці і тады, калі ўжо збочыў на загуменную дарогу, пакіраваў да школы. Як бы павастрэлымі вачыма бачыў, як ішлі абапал, глядзелі на яго, сачылі за ім з-пад белых нізка навіслых шапак стрэх панурыя, непрыязныя гумны. Дзе-нідзе каля гумнаў трапляліся людзі, здавалася, усе яны пранізвалі яго пільнымі, здагадлівымі позіркамі, пранізвалі, падсмейваліся. Гэтыя позіркі, аднак, не толькі не кволілі яго, а нібы дадавалі дужасці,
Бачачы, як ідуць побач, як цікуюць за ім гумныя людзі, ён насуперак усяму злому, што магло быць, мацнеў душою і ехаў усё больш упэўнена. Адно тачылася ў ім, не знікала няёмкасць. Няёмкасць ад таго, што ў такі адказны час, такі адказны чалавек, сакратар райкома, ён дазваляе сабе губіць час на асабістае, на дробнае, што дапушчае ўчынак, які не адпавядае яго годнасці. Што ж да самой сустрэчы ў школе, не трывожыўся надта, паглядзіць, пераканаецца і канец. У кожным разе так пераконваў сябе. Адкуль было яму ведаць, што пачынаецца, завязваецца з гэтага наведання? Вунь і школа. На дарожцы, найбольш вытаптанай лапцямі і ботамі, звярнуў да яе, саскочыў ляганка з вазка, загадаў возчыку пачакаць крыху, лёгкім дужым крокам узышоў на ганак, калі ішоў, здавалася, быццам з вокон, абапал глядзяць, таму ішоў так, як трэба, калі на цябе пазіраюць. Аднак, спыніўшыся на ганку, адчуў з прыкрасці, што ў нагах няма цвёрдасці. Стаў абмятаць дзеркачом снег з ботаў і пачуў, што сэрца б'ецца мацней, часцей, і было такое ў душы, нібы вінаваты, і не толькі перад сваім адказным становішчам, але яшчэ перад нечым, невядома перад чым. З'явілася раптам нейкая незразумелая трывожнасць, стала браць недарэчная млоснасць. Чорт ведае што! Ад гэтай блытаніны ў душы ўскінулася злосць на сябе, на ўсё на свеце, найбольш на сябе, на нікчэмнасць сваю. З гэтай злосцю, з імкненнем трымацца як належыць, і ступіў у калідор, пастукаў у дзверы пакоя. Ён пачакаў, чамусьці быў упэўнены, што паразка дома, чакаў яе голасу, чакаў, адольваючы дурную трывожнасць, неспакойна гадаў, як яна сустрэне, як паглядзець, мусіць, гэта і трывожыла, зіркне сваім хітрым позіркам і адразу зразумее ўсё. Ніхто не адгукнуўся і не адчыніў дзверы. Паразкі ў пакоі не было, нікога не было. Ён ступіў у пакой і, адразу пачуўшы сябе вальней, рушыў па пакоі гаспадарскім крокам. Пастукаў у дзверы суседняга пакоя, кухні. Адчыніўшы трохі дзверы, запытаў голасна: «Ёсць хто тут жывы?» У пакоі была яна. Яна ішла насустрач, і яны ледзь не сутыкнуліся ў дзвярах. Момант яна нібы не пазнавала ці не верыла сабе, не чакала, тады раптам адразу твар яе заяснеў. «Ой», — сказала яна, вся свецячыся радасцю. Радасць яе была надзіва смелая, як бы безразважная, і гэта смеласць, гэта раптоўна, як усплёск, сіла пачуцця рабілі яркія, як вішні, вочы яе, смуглявы яе твар такімі прыгожымі, што хараство іх быццам асляпіла Башлыкова. Ён не чакаў гэтага. Не быў гатоў да такога, не ўмеў так адкрываць душу хоць бы на момант. З падрыхтаванымі загадзя асцярогай і важнасцю, якія здаваліся чамусьці абавязковымі, сказаў не надта прыязна: «Добры дзень». Ён быў разгублены больш таму, што тое, што яна так проста і шчыра сказала, незвычайна ўсхвалявала яго.
Ён ледзь хаваў сабе гэта хваляванне і з гэтай прычыны асабліва датрымліваўся звыклай ролі. «Вечар хутка», — адказала яна, здалося з папрокам, неяк дзіўна ўглядваючыся, як бы стараючыся штосьці зразумець. Яго бянтэжыў яе хуткі востры позірк, быццам у душу глядзела. Тады ж ён пабачыў, як вочы яе твар сталі паволі, нібы неахвотна шкадуючы аб гэтым, хмурнець. Яна не адразу выйшла насустрач, мусіць таму, што нешта затрымала яе, нешта тады рабіла. Рукі яе былі закасаныя за локці, на іх бялела мука. Цяпер яна ўспомніла пра іх і з тым жа выразам шкадавання одуму стала выціраць аб фартух. «Да, хутка», — сказаў ён, клапоцячыся, каб яна не заўважыла, што там у ім стоянае. Зняў шапку. От, ехаў міма. «Работы багато?» Яна прамовіла так, што ён адчуў, запыталася, абы не маўчаць. Нацяты, чуе вострую увагу, праніклівы позірк. «Много работы». Ён трымаўся важна, незалежна. «Гарачая пара? Можна сказаць, ворыва», прамовіла так, быццам затаіла, схавала нешта іншае. «Ворыва, скора пералом будзе, лягчэй пойдзе». «Лягчэй?» Здалося, не паверыла яна. «Лягчэй? Пералом будзе?» Ён сказаў тонам чалавека, які добра ведае, як будзе, і ўпэўнены ў сабе. І тым, што сказаў, і як сказаў, ён як бы умацаваў сваю годнасць. Яна прамаўчала, але ў маўчанні яе пачулася нязгода. Нібы казала, лягчэй не будзе. Мусіць, сход той помніла. Дзіўна. Ён не мог глядзець на яе, проста адкрыта адводзіў вочы, і як не хацеў, не было ў ім спакою, належнай яснасці. Было гарачае, збродлівае, недзе там у глыбіні узрушанай свядомасці. Якая краса! З гэтым увайшло, важка лягло на душу, выразнае, самотнае. Не трэба было заходзіць, не трэба было. Разуменне красы яе было такім моцным, што гэтая незнаёмая вясковая жанчына нібы ўзяла неадольную ўладу над ім. Не трэба было, чуў ён у сабе, асцярожлівае, цвярознае. Хаваючы кволы, шкадаванне сваё, ён прамовіў знарок дзелавіта. «А дзе Параска Андрэевна?» Улавіў на сабе хуткі праніклівы позірк яе, здалося, бліснула насмешлівая ў вачах, убачыла хлуслівасць яго, нікчэмнасць яго паводзін. «На сяле недзе? Пайшла ў сяло». І ў тоне слоў яе чулася насмешлівае, упіклівае. «Пазваць яе?» Именно таму, што яна бачыла, сачыла насмешліва, ён трымаўся належнай ролі. Да, канешне, зараз». Яна, хапаючыся, адвязала фартух, здалося, намерылася ісці, але затрымалася. Ён улавіў на сабе яе позірк. Здалося, яна чакала, што ён спыніць гэту нікчэмную хлусню. Ён прамаўчаў, і яна рушыла да дзвярэй. Бачачы, як яна ідзе хутка, імкліва, ён адчуў, што яшчэ момант, і ён страціць яе. І гэта дало яму дужасці, рашучасці. Хаваючы неёмкасць, стараючыся трымацца як можна годна, ён прамовіў: «Не трэба». Яна спынілася.
Ужо гатовая ўзяцца за клямку азірнулася, нібы не разумеючы, ніякай насмешкі ў вачах яе не было, яна чакала тлумачэння. Спыніўшы яе, ён зрабіў самае цяжкае ў сабе. Ён зрабіў першы крок, ён пачаў дзейнічаць адкрыта. Ужо не хаваючыся, ён шчыра сказаў: «Я не да яе ехаў». Першы момант ён адчуў палёгку, як бы скінуў тое, што замінала, адкінуў фальш, зрабіў учынак па законах праўды, але амаль адразу ж за гэтым у яго ўнізалася цвярозае, разважнае: «Што я раблю?» Асцярожлівае, яно паспрабавала разумна стрымаць яго: «Не трэба, не трэба гэтага». Праз сумяціцу пачуццяў ён добра адчуваў гэтае разумнае «не трэба». Аднак яно не мела над ім належнай улады, мала было ў ім у гэтым перасцярожлівым сілы. Іншае, заваблівае, смелае было мацней, вяло, звала. От чорт, зазлаваў ён на сябе, на таго асцярожнага, нашто гуляць у хованкі, круціць, ён усё ж мужчына. Ён глянуў рашуча, пайшоў напралом: «Я да цябе». Ён прыпыніўся на міг перад гэтым першым «цябе», але вымавіў цвёрда. Башлыкоў бачыў, як вочы яе, твар яе ў момант успыхнулі. Яна раптам ураз уся засвяцілася радасцю. Быццам дзівосна змянілася. Змянілася так імкліва і такім хваляваннем адкрылася, што гэта ўразіла і ўзрушыла Башлыкова, захапіла яго. Услед, аднак, амаль адразу, як у ёй гэта хутка мянялася, радасць яе саступіла нейкаму клопату і нават падобна было недавер'ю. Цяпер вочы яе, здалося, не зычылі дабра, судзілі. Было відаць, яе мучыць нейкі цяжкі, паганы роздум. Ён улавіў, што гэты роздум пагражае ўсяму таму, чаго ён прагнуў. Гэта разуменне небяспекі ўзняло ў ім рашучасць. Ён паўтарыў цвёрда: «Я хацеў цябе ўбачыць». Яна ўсё яшчэ ва ўладзе панурага роздуму угледзелася ў яго невясёлымі уважлівымі вачыма, угледзелася і адвяла позірк, як раней клопатны, важкі. Яму здалося, яна не верыла яму. Ён разумеў, што патрэбны яшчэ нейкія словы, нейкія доказы, якія пераканалі яе, развеялі б недавер'е, але ён не шукаў гэтых слоў, не хацеў шукаць. Як не быў зрушаны, ён быў усё ж Башлыковым, сталым дзелавым чалавекам, нават цяпер помніў, хто ён і якім павінен быць. Зрабіўшы і так, здавалася, многа, больш, чым мог бы нядаўна, ён адчуў патрэбу спыніцца, падумаць, разважыць, як быць далей. Тое, што выспела ў ім, ён выказаў. Далейшае ж было вельмі цьмяным. Трэба было разабрацца, падумаць, а думалася цяжка. У галаве не было яснасці, цяжка, горача біла ў скроні. Было няёмкае, здавалася, доўгае маўчанне, поўнае тлумнага хвалявання і супярэчлівасці ў настроі. Ён у гэты час не глядзеў на яе, аднак чулы, нацяты, адразу ўлавіў незразумелы, неспакойны рух, кінуў позірк на яе. Ён не памыліўся. Яна з нейкім новым хваляваннем глядзела ў акно. Паразка ідзе.
прамовіла, сустрэўшыся з ім вачыма. Сэнсам гэтых слоў ён улавіў непрытоенае шкадаванне ў яе голасе. Азірнуўся в акно. Параска была ўжо на двары блізка да ганка. У яго з Ганнай заставалася цяпер нейкія 2-3 хвіліны. Гэта як бы дало знак Башлыкову, што марудзіць нельга, што ўсё трэба рашыць зараз жа. Інакш будзе позна, можна было б, вядома, спыніцца на тым, што ён сказаў. Гэта было б самае простае, але ў гэты момант, калі ўзнікла небяспека, ён у раптоўным парыве адчуў, што пакінуць усё так недагавораным, невысветленым нельга. Што можна так абарваць усё. Чуючы патрэбу дзейнічаць неадкладна, рашуча, Башлыкоў хапатліва загаварыў: «Слухай, заўтра, як сцямнее, выйдзі на шлях, добра?» Можа, гэта гаварыў і не Башлыкоў, цяперашні сталы чалавек-кіраўнік. Можа, гэта аб'явіўся той гарачы зялёны хлопец, якім ён быў некалі. Такая маладая імклівасць, безразважнасць былі ў гэтым яго парыве. Яна не адказала адразу. Усё нібы не магла адолець чагосьці, вагалася. Потым моўчкі кіўнула. Кіўнула стрымана, без радасці, але кіўнула, згадзілася. Так, раптам адбылося тое, што зблізіла іх, звязала адной змовай. Так, у маладым парыве спехам Башлыкоў зрабіў крок, які потым даў яму столькі турбот. Параска адразу, як увайшла, весела аб'явіла: «Вось хто, аказваецца, в госці да нас!» Башлыкоў сказаў, як мог спакойна, сціпла: «Да, от і ехаў міма, завярнуў». «І добра, даўно ж ужо не было». Параска хутка скінула паліто, развязала хустку і так жвавая захадзілася, загаманіла яшчэ больш, іграла перад госцем. «Артыстка! Мы ўжо думалі тут, што мінае знарок». Ды не, часу не было. Пачулі, пазаўчора прыехалі ў Алешнікі, паехалі ў Курані, праехалі міма. Рана ехаў, не адгаворвайцеся. Упікнула Параска весела, гулліва. «Ну, а калі вы ўсё ж заехалі, то віна ваша ўжо змяншаецца. Можа, мы даруем вам? Даруем? Правда, Ганна?» Ганна сказала стрымана: «Трэба дараваць, мабуть». Яна стаяла каля дзвярэй на кухню, зацятая з ледзь прытоенай гаркаватай усмешкай. А Параска павяла ўжо новую ролю гасціннай гаспадыні. «Хоць рэдка ды метка, ў час прыехалі, у самы час у нас боршч якраз умлеў, боршч такі!» Параска аж смачна заплюшчыла вочы. Башлыкоў прамовіў: «Я на хвілінку толькі спяшаюся. Такога баршча нідзе не будзе, а да яго яшчэ дранікі». Параска па-змоўніцку падміргнула Ганне, заклікаючы падтрымаць яе. Ганна неўпэўнена адгукнулася: «Праўда, паабедайце». «Ну от», як бы ўзрадавалася падтрымцы Параска, «падмацуйцеся на дарогу, тады і паедзеце, весялей у дарозе будзе». Башлыкоў паважна, цвёрда адмовіўся: «Дзякую за запрашэнне. Толькі я паабедаў ужо ў камунары». «Што вы там абедалі?» — не ўтаіла папроку Параска. А можа, знарок паказала, што пакрыўджана незгаворлівасцю на яе гасціннасць. Башлыкоў першы раз паблажліва усміхнуўся. «Не падбівайце, Параскева Андрэевна». Без усмешкі ўжо значна растлумачыў зноў: «Я на хвіліну, ехаць трэба падвезці? От магу». «Не, дзякуй», — адказала Параска.
Тон гаворкі яе выказваў, што яна у крыўдзе на Башлыкова. Вельмі вострай цяпер увагай Башлыкоў яшчэ раней перахапіў, што ў яе вачах паявілася клопатнасць. Нібы яна штосьці заўважыла дзіўнае, хацела зразумець і не магла, здалося, яна зразумела ўсё, што адбылося тут. Вядома, зразумела, але не паказвае гэтага. Ён тут жа, аднак, супакоіў сябе, не ведае і не здагадваецца ні аб чым. Проста яму Башлыкову, насцярожанаму, здаецца, што ўсё ўсім відаць. Пасля ўсяго, што адбылося між ім і Ганнай, Башлыкоў перад паразкай чуў сябе вельмі няёмка. Але ён як мог хаваў гэта і, калі глядзець збоку, трымаўся, здавалася, упэўнена, ўраўнаважана, як і належала трымацца такому паважнаму чалавеку. Няёмка было. Але трэба было трымацца, годна трымацца. А вы? А вам не трэба ў Юравічы? Зірнуў Башлыкоў на Ганну. Не, у вачах яе мільгнуў неспакой, амаль страх. Башлыкоў адзначыў, Ганна ледзь прыхоўвала хваляванне, стаяла, склаўшы рукі на грудях, моўчкі ціснулася да вушака дзвярэй. Раней такая імклівая, лёгкая ў рухах, яна цяпер хоць бы зварухнулася, ціснулася, невядома што тоячы. Знешняя яе стрыманасць дзіўна не пасавала з тым, што свяцілася на яе твары ў вачах. З вачэй яе проста зырчэў. Біўся неспакой. Сляпы і той, здавалася, мог бачыць. Сама не свая, штосьці здарылася. Я пайду, нарэшце скранулася, знікла на кухні. Башлыкоў, як і належала, затрымаўся трохі, павінен быў затрымацца, зняў паліто, якім усё яшчэ стаяў, прайшоўся па пакоі, сказаў некалькі слоў пра тое, дзе быў гэтыя 2 дні, што рабіў, павёў дзелавы роспыт пра справы ў глінішчах, пра настроі, паказваў, што з заклапочанасцю і вялікай цікавасцю слухае паразку. Тады загаварыў пра раённыя турботы, пра тое, якая небяспечная сітуацыя цяпер у раёне. Пасля ўсяго даў парады паразцы, што да яе грамадскай працы сярод сялян. Гаворачы гэта ў сваёй звычайнай ролі, набыў нарэшце хоць на час нетрывалую раўнавагу, сцішыў насцярогу паразкі. Сабраўшыся ехаць, надзеўшы зноў паліто, выйшаў да Ганны развітацца. На Ганніным твары былі ранейшы неспакой, сумяціца, рука, гарачая, разгубленая, паспешліва адказала на поціск. Ганна не пайшла праводзіць, на двор, накінуўшы на плечы каптанчык, выйшла адна паразка, ужо без ранейшай гуллівасці, з нядобрай прытоенасцю папракнула, што не застаўся абедаць, сказала не мінаць іх дому, заязджаць. Ён, паказваючы, што заклапочаны ўжо новымі справамі, падзякаваў, паабяцаў, што будзе заязджаць, калі будзе час. Была сумяціца пачуццяў і думак. Калі вазок выслізнуў за гумнаў, пад рыпенне гужоў нячутна паплыў белае пустое поле, спачатку гарэў перажытым. Бачу вочы яе, ўсю яе, не мог супакоіцца, якая краса. Проста чорт ведае што. Нічога, здаецца, такога не бачыў. Як яна тут вырасла такая? У звычайнай сляпой хатцы цуд нейкі толькі, і краса, і разам годнасці колькі. Розум, які свеціцца, здзівіўся, як ён не пабачыў гэтага першы раз. А слеп тады ад няўдачы. За гэтым згадваў, чуючы, як у грудях гарачэе. Да цябе прыехаў, цябе
пабачыць хацеў. Словы гэтыя, здавалася, гучалі ў галаве, асабліва ж гучала моцна, нецярпліва, завабна. Заўтра, як сцямнее каля дарогі. Згадваў, як яна кіўнула, і нібы не паверыў шчасцю. Чым далей, тым больш, аднак, у душу ўпаўзала іншае. Жаданае, добрае, хмарыла няпрошаная, непрыемная прыкрасць. Згадваў з няёмкасцю, як сустрэўся, гаварыў з паразкаю, як бы пачуў папрок сабе, таіўся, хлусіў, і паразка гэта зразумела, ён цяпер бачыў, гэта здавалася зусім ясна. Ад гэтага на душы было проста брыдка. Тады прыйшла недавольнасць наогул сабою. Не ўтрымаўся на ўзроўні, збочыў з лініі, не паказаў вытрымкі. Падатны аказаўся, слабаваты, сваё асабістае не стрымаў. Даў волю свайму асабістаму, непатрэбнаму, недаравальнаму ў такі час. Захацелася любові. Раптам узяло разважнае. Не трэба было заязджаць, не трэба было сустракацца, разважнае гэта павяло далей, а можа спыніцца, адмовіцца. Вядома, адмовіцца трэба, сказаць, што не мае часу, заняты, і скончыць тым. Але з гэтым было якая краса! І неспакойны позірк, адчуванне блізкасці. Заўтра, як сцямнее, непатрэбнае. Яно хораша цяплела ў грудях, вабіла, сціскала сэрца чаканнем. Спыніцца трэба, думаў ён. Пакуль ехаў дадому, думкі Башлыкова блыталіся. Дома ў кабінеце, дзе адразу абступілі звыклыя значныя клопаты, тое, што адбылося ў глінішчах, здалося раптам зусім простым і далёкім. Яно, праўда, час ад часу прабівалася ў важны раённы свет яго кіруючых турбот, адцягвала на момант думкі, але Башлыкоў без асаблівай цяжкасці адганяў яго. Увечары, калі навалач турбот сышла і застаўся адзін, яно, тое далёкае, зноў падабралася. Дзіўная рэч. Дзень амаль рашыў, што ўсё, адмовіцца, скажа, што няма часу, і скончыць тым. А тут як бы не было той цвёрдасці. Зноў нібы чуў, заўтра, як сцямнее. Зноў убачыў, як яна кіўнула. Згадаў, як радасна заблішчалі вочы, калі ўбачыла адразу. Успамінаючы ўсё, чуў, бачыў, любіць яго. Такая красуня любіць. Мала хто ведаў, што Башлыкоў быў вельмі падатны жаночаму хараству. І калі дадаць да гэтага тое, што ведалі многія, што Башлыкоў быў аж занадта самалюбны, то можна ўявіць, як цешыла яго цяпер разуменне, што чалавек такога хараства хінецца да яго, што заўтра яны будуць разам адны. Башлыкоў зрушана захадзіў па пакоі, засунуўшы рукі ў кішэні галіфэ, молада імкліва стаў мераць кабінет, бачыў, здавалася, побач яе перад сабой, твар у твар, чуў, здавалася, цяпер яе, чуў сябе маладым, дужым, удачлівым. Не адразу супакоіўся. Калі захадзіў спакайней, падумаў:
Яна ўражвала яго не толькі знешнім хараством, але і неспадзяваным багаццем унутранага жыцця, нейкай незвычайнай трапяткой чуласцю. Цэлы свет угадваўся ў ёй, вабіў, клікаў. І хто б мог падумаць, прыйшло недарэчнае, звычайная прыбіральшчыца. Ён, праўда, тут жа спыніўся, цвяроза папракнуў сябе, што разважае як арыстакрат, як законны дваранін, дваранін з-за лінейных гомельскіх баракаў. Падумаў са з'едлівай насмешкай з сябе, адкуль гэта ў яго з'явілася такая вышэйшасць. Нагадаў сабе, кожная кухарка павінна навучыцца кіраваць дзяржавай. Далучыў упэўнена, гэта так званая прыбіральшчыца зможа, калі даць толькі падвучыцца. Ён стаў думаць пра яе. Ён адчуў, што так мала ведае яе. Хто яна? Чаму яна ў школе? Чаму не з бацькамі? Ці вольная, незамужняя? Яна не падобная на дзяўчыну. Відаць, была замужам, відно. Нямала паспытала. Успомніў, як стрымлівалася, падумаў, а можа, і цяпер замужам? Не, запярэчыў адразу, калі і была, то разышлася. Інакш не жыла б адна пры школе, свайго кутка няма. А калі быў муж, то хто ён? Чаму разышліся? Ці з'ехаў куды? Багата пытанняў раптам узнікла, і яны так закарцелі, што Башлыкоў перастаў хадзіць, гатоў быў усё зараз жа высветліць. Ён ледь не ступіў да стала, да тэлефона, выклікаць каго трэба, загадаць, высветліць. Учас схамянуўся, што выклікаць нікога нельга. Не толькі таму, што ніхто тут такога не ведае, а і таму, што так лепш не высвятляць. Нельга дапускаць у гэта нікога. Пашкадаваў. Мог бы высветліць там. Былі нагода і час. Успомніў доўгае маўчанне. З-за гэтага падумаў, цяпер недавольна многа і засталося недагаворанае. Зазлаваў на сябе, што лічаны час быў страчаны так па-дурному. Пра што б ён не думаў, сярод усяго неадступна тачылася ў яго вінаватасць, што адступіўся ад дзённага належнага, адмовіцца, скончыць, і ён думкай ухапіўся за згаворлівае, што апраўдвала яго. Нельга канчаць так, як ён думаў раней. Трэба пабачыцца, пагаварыць, высветліць усё і тады развітацца. Сумленна і годна. Аднак ён да гэтага часу пастражэў ужо да сябе і асудзіў гэты хітраваты подступ, што прыхоўваў маладушнасць. Як бы там ні было, трэба называць усё сваім імем. Што ёсць, тое ёсць. Не можа справіцца з сабою, са сваім жаданнем, непатрэбным жаданнем. Не можа ўтаймаваць дурной крыві, якая не ў час разгулялася. Мужчынскага імпэту, якому, ох, захацелася жанчыны, бабы. З гэтым злым нездавальненнем майшла няёмкасць за сябе. Да чаго ж, відаць, недарэчна выглядаў перад ёю, як хлапчук. Вярнулася прыкрасць ад таго, як ён нікчэмна маніў паразцы.
У гэты момант у злосць яго, што давала добрую дужасць, раптам увайшло кволае, амаль беспараднае. Што ж гэта завязалася? Што будзе? Пачуў жаль. Як ён кіне сам такую красу, такое шчасце. Думкам не было ладу. Заблытаўшыся ў думанні, ён зноў зазлаваў на сябе, на ўсё і падужэў. Намогся, адкінуў бескарыснае думанне, узяўся думаць пра паездку, згадаў, як хадзіў па куранях, па мокуці, гаворкі, адчуванні, у душу ўлілася злосць на людскую дурнату, на сляпую упартасць. Зноў убачыў нядобрыя твары, сярод іх вылучыліся Ігнат і Яўхім Глушакі. Нібы паўтарылася ясна і ўнізліва размова з Гайлісам. Нічога не разумею. Апартуніст аслеплы. З-за такіх вось, з-за ліберальных дабрадзеяў і бяда ўся, прарыў у раёне. На бюро гэта правільна, адзіна правільна і абавязкова архвывады. Трэба належныя кадры, з такімі і тое, што ёсць, загубім. Кадры — аснова ўсяму. Башлыкоў заўсёды надаваў асаблівае значэнне кадрам. Ён потай быў перакананы ва ўменні сваім падбіраць кадры, з таго, што было пад рукой, выкарыстоўваць лепшае для справы. Ён бачыў, ідэальных па ўсіх якасцях людзей мала, і таму ведаў, як няпроста выбраць тое, што трэба. З усіх патрабаванняў, якія ён выстаўляў да чалавека, найпершымі былі палітычныя якасці чалавека, яго адданасць справе. Тут ніякіх кампрамісаў ён не рабіў ніколі. Палітычная надзейнасць была неадменнаю умоваю прыдатнасці чалавека. Всё іншае даводзілася вырашаць, кіруючыся складанай жыццёвай дыялектыкай. Тут і выяўлялася тое, што Башлыкоў лічыў сваім уменнем. Башлыкоў ужо і сам не помніў, калі ўзнікла ў ім нездавальненне Гайлісам. Даўно ўжо стала карцець думка, што трэба замяніць некім гэтага упартага, недалёкага чалавека, які нярэдка гне нейкую сваю лінію. Можна сказаць, гэта думка акрэслілася канчаткова на сходзе ў глінішчах. Тады ж на недалужным гэтым сходзе кінулася ў вочы асоба Дубадзела. Едучы з Алешнікаў, Башлыкоў не так сабе падсадзіў у свой вазок яго. Рашыў прыгледзецца, праверыць. Мераючы цяпер кабінет, уткнуўшы рукі ў галіфэ, Башлыкоў заглыблена думаў пра Дубадзела. Думаў не з бескарыснай цікаўнасці, а з дзелавой заклапочанасцю, як пра кадравага работніка. Развагі былі няпростыя, ведаў, Дубадзел малакультурны, грубаваты, п'е, ва всякім разе піў. Быў жа старшынёй сельсавета, правалілі. А разам з гэтым дзелавітасць, веданне народу, веданне мясцовых умоў, паходжанне, даныя ўсе, што трэба. Ніякіх заган са сваякамі, мінулае чыстае, былы чырвонагвардзеец, а галоўная адданасць, якая і рашучасць, і энергія. Пазайздросціць можна. Гэты цацкацца з кулачом не будзе. Піў? Ну, гэта агідна. Пра гэта папярэдзіць трэба, са ўсёй строгасцю. Папярэдзіць, што за такое з партыі гнаць будзем.
малакультурны і грубы. А дзе ты знойдзеш даволі культурных, адукаваных? Мала іх. Да і ці многа сярод гэтых культурных, адукаваных, так адданых, з такой рашучасцю. І гэта ў такой абстаноўцы, дзе неабходны цвёрдыя, жалезныя, здольныя крышыць ворага, рушыць усё, што на шляху замінае. Гэты цвёрды, гэты крэмень, барацьбіт. Гэта галоўнае. А не дацягвае ў нечым. Падымаць трэба, расціць трэба, правільна накіроўваць, добра кіраваць. Всё ў гэтым. Ды калі падумаць толкам, палітычны кірунак ён разумее нядрэнна. Ёсць палітычнае чуццё. Тэарэтычна неаформленае, а ёсць стыхійнае, але правільнае, лепш, чым у некаторых засохлых ад кніг грамацеяў. Так што галоўнае выходзіла на карысць дубадзела. Гэта супакойвала Башлыкова, давала яму адчуванне нямарнасці пражытага дня, абнадзейліва звязвала з будучымі днямі. Пасля таго, як Башлыкоў паехаў і Параска вярнулася, Ганна не ведала, дзе дзець вочы. Стала раптам такою вінаватаю перад Параскаю. Было так нядобра перад ёю, а трэба было быць разам. Падаваць абед, сядзець насупраць абедаючы. Так было ўжо ў іх заведзена. Сядзець вочы ў вочы пасля таго, што адбылося, і не паказваць, што ў цябе на душы. Ганну гняло разуменне таго, што яна стала раптам між Башлыковым і Параскаю. Убілася ў іх дружбу, ці, можа, і любоў, адвяла Параску ў бок, пабурыла, лічы, яе шчасце. Аддзячыла, можна сказаць, Парасцы за ўсё добрае, што тая зрабіла для яе. Аддзячыла больш не можна. Адбіла кавалера. Няхай не таму, што яна, Ганна, старалася для гэтага. Як бы там ні было, на віду будзе адно. Адбіла. Улезла ў чужое шчасце. Адхапіла. Ды і то сказаць, калі добра падумаць, прыгледзецца, не такая ўжо яна. І не вінаватая. Не старалася, праўда, асабліва, але чаго таіцца перад сабой? Хацела ж гэтага. Зайздросціла Парасцы. Няхай не старалася, неяк, пэўне, дала знак, што рада б. І не спыніла ж. Не адрэзала, калі здарылася ўсё. Так што не такая ўжо і не вінаватая, вінаватая. Асабліва няёмка было сядзець перад Параскаю таму, што добра чула. Параска, вострая на вока, адразу прыкмеціла, што яны, Ганна і Башлыкоў, нядобра тояцца, што між іх, значыць, нешта здарылася. Паганае для яе. Кепска на душы было Ганне яшчэ й таму, што хоць чула сябе вінаватаю перад Параскаю і хоць разумела, што павінна была прасказаць пра ўсё, сама павінаваціцца, не расказваць, не вінаваціцца не могла. Як бы разам адняло мову і сумленне. Калі праўду казаць, то маўчанне і стрыманасць Ганны тлумачыліся не гэтымі прычынамі, а тым, што яна была яшчэ вельмі ўзрушана ўсім, што раптам завалілася на яе. Яна не магла яшчэ прывесці да ладу свае пачуцці і думкі, разабрацца ў іх. Параска, прытворшчыца, сёрбала гарачы боршч, ела дранікі з такой ахвотай, нібы згаладалася неваедама як, і нібы ў гэтым
у ядзе была найвялікшая радасць. Яна такі, праўду сказаць, любіла паесці, ведала смак у ядзе, але сёння, бачачы, як яна кідаецца на боршч, на дранікі, Ганна не верыла ёй. Бачыла, здавалася, што тоіцца, што збіраецца, вось-вось выбера момант і скажа: «Не, паабедала і хоць бы знак, які падала». Як яна глядзіць на тое, што здарылася. Калі ўстала з-за стала, давольная абцерла губы, пахваліла: «Смачна паела». Амаль папракнула весела сябе: «Наелася на 2 дні». Мелькам весела ж зазначыла: «Дарэмна ён не застаўся, не пашкадаваў бы». Заплюшчыўшы соладка вочы, пацягнулася, нібы спалохалась: «Ой, на сон нешта павяло». Яна пазяхнула, потым выпрасталася, нязгодна крутнула галавой: «Не, спаць няма калі, трэба зашыткі». З выгляду рашучая, нібы ганарлівая, той цвёрдай хадою, якою кіравала звычайна ў клас на заняткі, падалася ў свой пакой. Крокі там амаль адразу ж запыніліся, чыркнула, пасоўваючыся. Гнутае з дручкоў з фанерным донцам крэсла, што стаяла каля стала і на якім Параска любіла сядзець, і ўсё сціхла. Падобна было на тое, што Параска села такі за стол правяраць сшыткі. Праверка сшыткаў, ведала Ганна, доўгі клопат. Калі толькі яна будзе сапраўды чытаць, то гэта надоўга. Надоўга ці ненадоўга ўзяла яна сшыткі, Ганна пачула палёгку. Можна нарэшце пабыць адной, перадыхнуць. Прыбрала са стала, перамыла посуд, праз калідор выйшла ў клас, стала прыбіраць там пасля дзённых заняткаў, рабіла ўсё хутка, нецярпліва, як бы хацела перадаць, збыць з душы той неспакой, што неадступна вярэдзіў яе. Сярод класа раптам кінула мокрую янучу, якой мыла падлогу, з адчаем села на парту, без сілы апусціла рукі на калені. Заўтра, як сцямнее, біла, здавалася, ў скроні. Горача было, задыхалася нібы, аж паверыць няможна, як бы выдумка якая. Да цябе прыехаў заўтра, як сцямнее. Думкі рваліся ў тое заўтра на шлях, галава тлумілася ад гэтых думак. Радасць залівала ўсю. Радасць і неспакой, і радасць і неспакой былі моцныя, грымелі проста, здавалася, на ўвесь пакой. Першы час не магла саўладаць з імі, не магла думаць ні аб чым, потым ужо вылучылася неспакойная. Што ж гэта значыць? Што будзе? Нарэшце зусім стрымала сябе, зірнула на ўсё стомлена і, як бы працверазеўшы, прысудзіла сабе: нічога не будзе. Нічога. Калі паспакайнела, стала больш назаляць тая вінаватасць, якую чула перад Параскаю. Нейкі час думкамі горача даводзіла не то сабе, не то Парасцы, быццам тая стаяла перад ёю, чула, што не рабіла нічога для таго, не старалася ніяк. Скончылася гэта тым, што яна рашыла смела пайсці да Параскі, вылажыць ёй усё, як яно ёсць, і як было, няхай ведае, і няхай не думае, чаго не трэба, не думае няхай, што яна, Ганна, такая, як ёй, мабыць, здалося. Спусцілася з парты, выцерла рукі аб фартух, прыгладзіла валасы
У калідоры перад тым, як адчыніць пакой, прыпынілася, пачула цішыню ў парашчаным пакоі, мудра не поверыла цішыні, не чытае, канешне, сшыткаў сваіх. Не да чытання. Сядзіць не інакш і думае, каго прыгрэла. Упэўненай рукой адчыніла дзверы, рашуча ступіла, ведала, будзе непрыемная, цяжкая гаворка, але гатовая была да яе, скажа ўсю праўду, няхай не думае. Ступіла і здзівілася, взяло расчараванне. Параска хілілася за сталом, чытала, вочы пільна бегалі па лістках, аловак раз-пораз хутка ставіў знакі, знаёмы чырвоны аловак. Не азірнулася нават на Ганну. Ганна бачыла, не прыкідваецца, ўся ў клопаце, у шытку сваім. У такія хвіліны Ганна раней выходзіла з пакоя. Цяпер цвёрда пайшла да стала, села побач на табурэт, выказаць всё адразу, скінуць сябе. Параска прамовіла строга. Тая, не адрываючыся ад сшытка, матлянула галавою, пачакай, пабегла вачыма далей па радках, паставіла хутка некалькі знакаў. Анна зазлавала, ды паслухай ты, пачакай, патрывай, зноў крутнула галавой, бачыш жа. Толькі дачытаўшы, паставіўшы ў канцы апошні адзнаку подпіс, узняла галаву, зірнула на дзіва лагодна з усмешкай. Ну, што? А от што? Ганна знарок выказвала злосць. Не знала ты, каго брала к сабе. Ты чаго гэта? Здзівілася Параска. Здзівілася? Бачыла Ганна шчыра. А таго, гаварыла Ганна задзірыста, нібы падбівала Параску на спрэчку, з націскам, са злосцю аб'явіла: папрашчайся са сваім Башлыковым. Параска было, відаць, не зразумела нічога. Папрашчацца? Чаму? Ганна ўздымала рашучасць. А таму. Рэзаць дык рэзаць адразу. Адбіла я у цябе яго. Параска, праўда ж, всё не магла ўразумець як след тое, што ёй казалі. Можа, падумалася Ганне, гэта ад таго, што яна гаварыла Парасцы нібы з насмешкай над сабой, нібы несур'ёзна. Калі ж ты ўправілася, засмяялася раптам Параска. От і не падумала б. У голасе Параскі было захапленне. Быццам хваліла Ганну. Ты не смейся. Спатканне назначыў, сказала Ганна. Як нерашуча настроена была, нядобра было. Твар гарэў, дыханне сцінала, вінаватаю перад Параскаю, навек вінаватаю чула. Спатканне? Не поверыла Параска. Спатканне. Параска нарэшце зразумела ўсё. Перастала смяяцца. Але жалю не показала. Просто годна прамовіла. Што ж, віншую. Было трохі маўчання. От каго ты притуліла? Не вытрывала Ганна. Параска доўга глядзела сшытак. Нерухома ўжо. Ціха сказала: не думай пра гэта. Пра мяне. Трэба было б пайсці, галоўнае ж зрабіла, але не магла ўстаць, не адразу выказала. Што ў вас было? Параска ўсё глядзела ў сшытак. Што было? Павольна прамовіла. Нічога не было.
а казалі, чула я. Разы 3 заехаў. Увесь грэх. А гаварылі ж, у Ганніным голасе быў папрок. Параска ўскінула вочы, адолела тугу, пажартавала нават. Глядзі, каб пра цябе гаварыць не сталі. Ганна бачыла. Туга ўсё таілася ў парашчаных вачах. Не адазвалася на жарт. «Ні на што мне всё ето», прамовіла шчыра. «Ты не пара мы, што дуб і лаза. Не дацягнешся, каб і можна было». «Ну, ты гэта глупства», запярэчыла Параска. «Невядома яшчэ, каму да каго цягнуцца», сказала. Параска маўчала. Ганна дадала на астатак. Да і не да чога ўсё ето. Калі Ганна ўзнялася, Параска адразу ўзяла наступны сшытак, разгарнула, пабегла вачыма па радках. А Ганна не магла супакоіцца. Вярнуўшыся ў клас, паспрабавала зноў мыць падлогу і не здолела. Кінула анучу ў вядро, сядзела за партай, хадзіла па пакоі, тады выйшла на ганак, на халодны вецер, думала, што, можа, на холадзе паспакайнее. Вечарэла, далячынь балотных мызняк агортваў сумны прыцемак. Сумны вячэрні прыцемак клаўся і на хаты, на вуліцы, на двор перад школай, а ёй было насуперак усяму радасна. Цяпер, калі ўсё выказала Парасцы, калі Параска як бы дазволіла, дык радасць гэта нібы выбавілася на волю, падужэла, захапіла мацней. Яна не ўспамінала, яна ўся жыла адчуваннем незвычайнага, такога дзівоснага, што хоць сама бачыла і чула, проста не верылася. Як гэта магло здарыцца з ёй, якой усе гады так не шанцавала? Як магло зваліцца іменно да яе такое шчасце? Як выдумка. Адно вылучылася з усяго. Білася, паліла, спявала. Да цябе прыехаў, цябе пабачыць хацеў, заўтра, як сцямнее, на шлях. Заўтра, як сцямнее, заўтра. Не, і цяпер радасць была нядоўга адна. Не тая цяпер была Ганна. Каб так лёгка паверыць у шчасце, ды яшчэ такое, якое уявіць сабе нельга, якое так неспадзеўкі звалілася да яе, неспадзеўкі і нібы не па закону. Стаяла ў кофтачцы без хусткі, рукі былі яшчэ закасаны. Вецер сцінаў усю. Трымліваючы дрыжыкі, знарок піла сябе, знайшла шчасце дурная. Само ў рукі ўляцела, трымай мацней. Холодны ветер такі выдзімаў тлум з галавы. Думалася ясней. Цвяроза прысудзіла сабе. Нічога не будзе з усяго гэтага. Пустое. Не пара яму. Прыбіральшчыца. Не такую яму трэба. Параска. От хто яму пара. Пара, не пара, а от выбраў.
запярэчыла ў ёй неразумная, даверлівая, што вельмі ж не хацела траціць радасць. Выбраў не паразку, а яе, Ганну, выбраў. Пакпіла яна з той даверлівай дурніцы. Захацелася пацешыцца мужчыну, падурэць трохі, маладая кроў, пабачыў, адзінокая, вольная. Адзінокая, вольная, адразу падхапіла тая, якой так хацелася шчасця, а паразка не вольная? Вольная, ды не такая, непростая. Да гэтай так не падыдзеш, не пазавеш так зразу. Вучыла сябе розуму, а не разумела. Не слухалася всё ж сама сябе, не даходзілі нейк, не бралі цвярозыя перасцярогі. Калі азіралася на тое, што было, які быў ён, калі казаў «да цябе заўтра», чулася, верылася, не проста і ў яго. Не так сабе казаў, упадабаў. Бачыла, не сляпая, упадабаў. Трымаўся, праўда, важна, аж лішне, але, відаць жа, было знарок гэта. Гонар свой мужчынскі помніў, і начальніцкі гонар не забываў. Ганарлівы, аж занадта, відаць. З-за гонару не інакш так багата маўчаў, нібы не адважваўся паступіцца. І сказаў толькі некалькі слоў. І то не адразу, і не абы-як. Дзівілася, згадвала зухвалаю, далікатны які. Не дакрануўся нават. Не тое, што не палез сляпіцаю, як нашы вясковыя. Ведама, культура. А можа, і ад таго такі радасна хацелася гэтага, што упадабаў. Як не стрымлівала гэта, баючыся памыліцца, весела чула. Сілу мела над ім, і ён знаў гэта. Таму і быў такі, непадобны на сябе, ціхі, стараўся адолець гэта. Стараўся і не змог. Сказаў, да цябе прыехаў, да цябе адной. Не магла думаць інакш, як пра дзіва. Такі чалавек быў неабыякавы да яе, прыкмеціў, выбраў, захацеў яе. Іменна яе, такі дужы, такі разум, такі строгі. Вярнулася ў клас, запаліла лямпу, стала завіхацца, потым кінула ўсё, зноў села, задумалася, зноў судзіла сябе. Не строй, дурная, свят, не будзе ў цябе нічога, не пара. Не будзе, няхай не будзе. Унізалася яшчэ адно цвярозае. Можа, ёй нічога і не трэба? Ёй, можа, і таго даволі, што ёсць, і тое свята ёй. А наогул няма чаго сушыць галаву.